Владзімір Зеленскі з іроніяй адказаў на нядаўнюю заяву Лукашэнкі пра наяўнасць добрых прапановаў, якія агулам ухвалены амерыканцамі, ды гатовасць асабіста паразмаўляць з прэзідэнтам Украіны. Як можна ставіцца да гэтых словаў Лукашэнкі, у эфіры студыі Белсат пракаментаваў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Гэта такая, у пэўным сэнсе, новая прапанова, хаця Лукашенко прэтэндуе на статус пасярэдніка, на статус міратворца даўно, яшчэ з сярэдзіны 2010-х гадоў, з часоў захопу Крыма. І гэта ідэя лунае ў ягоных выступах увесь час. Ну, а цяпер, калі ён прэтэндуе на статус пасярэдніка не толькі ў перамовах паміж Расіяй і Украінай, але нават у перамовах паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй, а Лукашенко пра гэта казаў таксама, ну, ён лічыць, што яго міжнародная вага вырасла і ягоныя пасрэдніцкія паслугі могуць быць запатрабаваныя.